Ой, я як памру, вы адсюль смецце самазваламі будзеце вывозіць. Ну, гэтага ўсе хочуць. Ну, бачыш, сёння фарміруюць традыцыі не мы з табою, там не дарослыя і не бабулі з дзядулямі, а TikTok. Бачу, што бабуля ляжыць на ложку. Я так пытаюся, ну, как бы бабуля тоже памерла ці не? Пра сваю смерць, калі я думаю, то я думаю, ну як так зрабіць, каб гэта было прынамсі на фізічным узроўні, матэрыяльным, каб гэта не рабіла шмат клопатаў блізкім. Ты агулам баішся смерці? Я баюся. Хаця я вось каля 15 год прапрацавала, і я бачыла, як паміраюць дзеці. Я баюся. Ну, таму што чалавек, ён, мне падаецца, калі людзі кажуць: «Ой, ну я уже не баюся, я ўжо там все бачыў, мне уже жыць надоело», калі старыя людзі вот так вот кажуць, мне падаецца, што яны крыху нешчырыя. Таму што чаму мы баімся смерці, мне падаецца я? Таму што мы не ведаем, што будзе там, вот за жыццё скончыцца, і мы не ведаем, что там будзе. Вот я баюся таго, што чаго я не ведаю. Ты не дапускаеш думкі, што там нічога не будзе. Ты думаеш, што там будзе нейкі працяг, некая другая серыя, наступны сезон гэтага шоу, так? Я упэўненая в этом вот. Окей. Праца в хоспісе мне дае эту упэўненасць, і тут ну, это не пра веру. Я ведаю, что это не скончваецца. Чалавек, ён прыходзіць на гэты свет со вдохом, а сыходзіць з апошнім выдыхам. І І вось калі ён сыходзіць, тут сканчваецца натуральна праца там сэрца, лёгкіх, вантробаў, то бок чалавек рухацца не можа. Чалавек, ён складаецца, мы ведаем это, ён складаецца з цела і складаецца з душы. І тады вялікае пытанне, куды дзяваецца душа. Не, пачакай, окей, пачакай, давай тады я табе задам пытанне. Дык чаму тады страшна? Ну, калі будзе другі сезон, і туды пойдзе толькі душа. Яна ж светлая, она бязгрэшная, праўда? То бок усё, што чалавек рабіў кепскае, за што можа быць умоўна расплата. Вось гэта ж рабілася не душою, праўда? Канешне, душою. Адказнасць нясе душа, не тело. Но тело, яно пакутуе фізічна, а вот там эмоцыі, думкі, вот все тое, что там кіруе, это ж не толькі пра цело. І мне падаецца, што нам дапамагае рэлігія, вельмі шмат зрабіла, каб мы мелі нейкія адказы пра смерць, каб мы мелі адказы. Вот у нашым уяўленні там это смерць з касою, некая там такая жанчына, старая чамусьці жанчына, в хустцы з касою. Ну, слухай, жанчына з касой — это такая жанчына, такая з касой, вот такой Не. вот русай, прыгожай. І яна цябе там сустракае. Ну, можа ж быць і так. То бок это ж пытанне інтэрпрэтацыі. Но чаму вось калі жанчына з касою, уяўляюць з эту кастлявую старую і з прыладай працы, а не жанчыну реально з некай русай касой праз там плячо перакінутай, которая гасцінна цябе сустракае. Можа, это мужчына. Можа, так, можа, Не, это ну, мужчына. Это про тое, ведаеш, мне вот эта вот смерць, яна вот ёсць першы досвед, першае сутыкненне у жыцці чалавека, калі ён сутыкаецца са смерцю. Ну, як правіла, это ў дзіцячым узросце адбываецца. Ну, глядзі, як я памятаю, вось як я першы раз бачыла смерць, гэта было ў вёсцы, мне было гадоў 5. І ў вёсцы загінула маладая дзяўчына. Ну, реально вельмі маладая. Яна не была з блізкага круга там маіх знаёмых, але ў вёсцы ўсе ўсіх ведаюць. І я просто помню, што баба Шура, гэта гаспадыня, у которой мы жылі на кватэры, мяне там за руку взяла, яна ішла на пахаванне, як бы мяне з сабою взяла на это пахаванне. Гэта там не за стол нікуды, это просто вот ехала машина, грузовик вот с откинутыми бортами, там стояла эта труна на постеленных нейкіх там дыванах, вось. І там ляжала эта дзяўчына, я нават не бачыла, бо я ж малая там. У вясельнай сукенцы. Так, але яна ляжала ў вясельнай сукенцы, і потым уже гэтыя бабы там перагаворвалі, што от такая красивая у вясельнай сукенцы, гэтак шкада дзяўчыну, што і у мяне вось быў гэты дысананс. Я не разумела, чаму з аднаго боку як бы ну круто, што там вясельная сукенка, да, все такое. А з іншага боку, на яе ўсе шкадавалі, і ну у дзіцяці не было гэтых ацэнак нейкіх, я не разумела, там кепска гэта, не кепска, добра, весела, сумна. Ну, я просто вось так глядзела шырока. адкрытымі вачамі на тое, што адбываецца. І, ну, я просто нават зараз памятаю вось гэта адчуванне такога чыстага ліста, што нешта новае адбылося, чаго я раней не бачыла ў жыцці. І гэта смерць называецца. У мяне быў досвед такі вот першага сутыкнення са смерцю, калі мне было год 5. Я дакладна памятаю, што я яшчэ в школу не хадзіла, і мяне оставили на летнія канікулы з маёй прабабуляй. Ёй на той час было больш чым 78, каля 80 год. І ёй стала кепска в хаце, і яна мяне з маёю сястрою отправила и сказала: «Вы идите, дети, дети, идите посидите на лавочку, мне там дрэнна, я, напэўна, буду паміраць». То бок яна што хацела зрабіць? Яна хацела, каб мы гэтага не бачылі. То бок яна хацела нас зберагчы ад вот этого, как бы, ну, тому что это не дзіцячая справа — назіраць за тым, як нехта прыходзіць альбо нешта прыходзіць і забірае чалавечае жыццё. Ну і мы пайшлі, сели, ну, сидели, сидели там, ну, дзеці малыя. Мне падавалася, что мы бясконца сидели там. Ну і я кажу: «Ну, уже, напэўна, там бабуля памерла, ўжо трэба пайсці паглядзець». И мы так аккуратненько как бы заходим в эту хату, и так я памятаю, як я открываю там у сенях дзверы, потым у хату открываю дзверы, и такая цішыня. Эта цішыня мяне не спалохала. Ну, потому что в 5 год я яшчэ, калі дзіцёнак ён не ведае, чаго палохацца, ён как бы не палохаецца. Ну и мы так приходим, я так заходжу, бачу, что бабуля ляжыць на ложку. Я так пытаюся: «Ну, как бы, бабуля, ты уже памерла ці не памерла?» А яна кажа: «Дзе з табою памерці, ты памерці не дасі». І неяк это так, ну вот, было нейкім таким как бы, ну, жартам, не жартам, про это вот все забыли. А потым такі другі ўспамін вось у маім жыцці, калі у нас в сям'і загінуў даволі малады мой дзядзька. Ён разбіўся на матацыкле. Он такі малады хлопец быў, 2 метры ростам, такі шыкоўны, жаніцца збіраўся. Ён паехаў катацца пасля арміі на матацыкле і разбіўся. Я памятаю, як нас, дзяцей, то бок не было такога, што зараз ёсць, калі дзяцей спрабуюць не ўцягваць у такія даволі рэзкія, шакуючыя, траўматычныя моманты. Я памятаю, як там стаяла труна з нябожчыкам пасярод хаты, ну, тому што раней традыцыі пахавання, яны былі не такія, як зараз. Стаяла труна, это было, можа, май месяц альбо чэрвень быў, было даволі горача. Былі тыя піёны, быў такі, ну, пах, я вот усё жыццё я памятаю такі дзіўны пах. Ну, тому что хавалі ж раней не на другі дзень, а там 3 дні труна стаяла. Это была такая магчымасць родным развітацца. То бок там былі певчыя, яны плакалі, людзі гаварылі, прыходзілі, вся вёска збіралася там, і аколіцы збіралася. І мы такія дзеці бегали, ну, як дзеці, реально мы бегали в догонялки каля этой труны. И вот это вот так вот было. Потым мне там давалі нейкія заданні: палічы, колькі людзей там, відэльцаў хапае, не хапае. То бок, ну, вот у маім жыцці сутыкненне са смерцю, оно было таким нечым вельмі натуральным. И вот это вот прывучэнне нас в сям'і было, что ёсць радуніца, что трэба прыбіраць за могілкамі. Нас, дзяцей, бралі на гэтыя могілкі, мы там стаялі таксама на гэтых могілках, ну, там і гуляліся, і ніхто нас там моцна не адштурхоўваў. Там прыходзіў бацюшка, ён там свяціў гэтыя могілкі. То бок у мяне вот было такое уяўленне, і у мяне не было таго, что я спалохалася смерці. То бок мяне вот у маім дзяцінстве ніхто не спалохаў. Таму что, ну, як бы для дарослых это было таким натуральным працэсам жыцця. Ну і як бы яно перадалося, вот в маёй сям'і перадалося. А чаму табе зараз страшна? Калі ты дарослы становішся, ты пачынаеш задаваць пытанні: Окей, тело памірае, а што з душою, куды дзеваецца душа? Трэба сказаць, что рэлігія як інструмент, які манаполіі з'яўляюцца, да, на трактаванне таго, што такое жыццё, што такое смерць, як трэба жыць. То бок рэлігія, яна таксама как бы показывае, что калі вы тут будете жыць на этом свеце, будете жыць недобра, будете чистилище и пекла. Я выросла в сям'і, ну, рэлігіознай, то бок да царквы хадзілі, в Бога верылі, і, ну, такія правілы па жыцці былі, што жыць трэба годна, нікому не трэба рабіць кепскага, таму што табе гэта вернецца. Таму што ты будзеш мець сваю кару. Там хлеб раскідваць нельга, то бок, ну, мы жылі реально по таких, ну, традыцыях, па якіх зараз не жывуць і дзяцей Ну не чаму? выхоўваюць. Чаму Ну, зараз не і зараз выхоўваюць. таксама не жывуць? А хто сёння кажа дзецям, што трэба рабіць нешта кепскае? Ну хіба так бывае? Я думаю, што не. Ну, я думаю, что ну, вось, ведаеш, як змяняецца уяўленне пра пахаванне чалавека, як змяняюцца традыцыі пахавання. Ну, таксама змяняюцца і гэтыя падыходы, і філасофія змяняецца. Людзі 3 дні дома ў сябе ўжо труну не трымаюць і певчих не запрашаюць. Ну, ведаеш, я памятаю, мы жылі пэўны час таксама яшчэ ў дзяцінстве ў такіх вельмі маленькіх дзіўных кватэрах. Гэта былі двухпавярховыя дамы без усялякіх зручнасцяў, з вузкімі драўлянымі лесвіцамі. І, ну, там, калі нехта паміраў, то гэта была просто, ну, нейкі жах, таму што ні труну ўнесці, ні вынесці, і літаральна там ледзь не на прасцінах з другога паверху спускалі гэтыя труны. Гэта, ну, ніяк не дадавала некай значнасці, это быў, ну, здзек, вот честно так сказать. Ці ты хоць ты яго даставай з той труны, ці бокам стаў, ці што. Ну, праўда, вот реально. І, ну, я зараз нормально стаўлюся до таго, што ёсць гэтыя вось залі, дзе можна паставіць, туды некага запрасіць і дома, ну, не рабіць гэта дома. Як бы я схіляюся до таго, што гэта нормально. Ну, магчыма, але я кажу пра тое, што вось, ну, раней в нашай традыцыі, беларускай традыцыі, як казалі, што вось там прыйшоў апошні раз у свой дом, заносят галавой, выносят нагамі, вот это вот вся гісторыя. Зараз гэтага няма. І я думаю, што вось, напрыклад, я это, напэўна, апошняе такое пакаленне, якое бачыла гэтыя традыцыі. Мае дзеці гэтага ўжо не бачаць. Яны не нават, ну, там, можа, ведаюць такое на ўзроўні гумара, что вот там Ну, вперед так, да, ногами. Вперед ногами. І все. Альбо тое, калі там нябожчык памірае, што трэба люстэркі закрыць, ну, как бы зачыніць, каб душа там не адлюстроўвалася. То бок я это ў сваім жыцці бачыла, і это тое, што перадавалася ад маёй маці, ад маёй бабулі, ад прабабулі, а ёй ад яе прабабулі. То бок сённяшнія нашы беларускія дзеці, яны гэтых традыцый не бачаць. Ну, то бок это вот абрываецца. Я про это кажу. Моцна змянілася жыццё, таму мяняюцца і нейкія традыцыі. То бок калі раней не было гэтых магчымасцяў і жывыя, і мёртвыя тыя 3 дні мусілі правесці разам, напэўна, засцерагаліся, там і люстэркі завешвалі, там, можа, дзверы адчынялі, зачынялі, нешта такое там, да, свечкі палілі, там, не ведаю, малітвы чыталі. Ну, напэўна, калі зараз гэтага можна не рабіць, то, можа, і традыцыі застаюцца такімі чыста дэкаратыўнымі больш. Але вось, ну, з чым я з табой згодна, што калі быў рытуал, калі быў працэс, то гэта дазваляла прыняць. То бок гэта быў нейкі перыяд, нейкі час, калі вось можна было, ну, не тое што змірыцца, можа, канчаткова са стратаю чалавека, але, ну, зразумела было, што рабіць, каб развітацца. Зразумела было, што вось можна там яшчэ за руку патрымаць, адзець нешта там лепшае чалавеку, ну, паплакаць, ну, дазволіць сабе у гэту сітуацыю занырнуць і з яе вынырнуць. То бок зараз гэта все робіцца хутчэй, робіцца Just a business. робіцца праз спецыяльна навучаных людзей, вось як ты кажаш, just a business. І, магчыма, таму прыняць страту, асабліва калі вельмі блізкага чалавека, бывае складана. То бок ты, ну, не бачыла, не бачыў яго вось мёртвым у сваім доме, і нібыта ён жывы ці яна. Это правда чистюткая. Наши продкі, яны былі в этом плане больш беражлівымі да родных. Таму что, да, вельмі важна, вот калі там кажуць паплакаць, таму ж певчих чаго запрашалі. Таму что чалавек, калі ён плача, вот там этот кортизол, это вот яны былі такія мудрыя, яны ж не ведалі там ні пра кортизол, ні пра сератанін, ні пра што яны такое не ведалі, але яны вот былі мудрыя, што яны давалі не нябожчыку 3 дні, яны давалі родным 3 дні, каб развітацца, каб падумаць, паплакаць, каб сабрацца. Вось, і вот эта гісторыя з тым, што, ну, вот моя прабабуля, яна паміраць яшчэ не збіралася, а ўжо адзенне было сабранае. Моя бабуля паміраць не збіралася, там в 50 год, я памятаю, яна толькі выйшла на пенсію, яна сабрала сабе адзенне на пахаванне. Вот это вот все яно было. Ну, слухай, я не ведаю, мы это губляем. То бок это традыцыі, а мы іх, ну вот калі казаць пра традыцыі пахавання, да, пра традыцыі, як это рабілася, і тое, што зараз прыехалі людзі, прынеслі, вынеслі, тое, што есть пахавальныя дамы, безумоўна, это комфортно. Але я думаю, што наши продкі не такія дурныя былі. То бок это вось пра тое, што про это не прынята гаварыць. Ну, тут у нас зараз пасля 20-го года іншых ёсць праблемы, падаецца, што как бы, а калі вось мы на эміграцыі і мы праходзім праз тое, што мы наогул не можам пабачыць наших родных, і это до конца не закрыты этот працэс, і ён, канешне, ён вісіць, і ён не можа быць закрыты. Таму вось тое, што было ў наших продкаў, то вельмі такая была зберагаючая гісторыя. Ну, бачыш, у іх была такая раскоша развітацца. Мы такой раскошы не маем. І таму, ну так, мы купляем гэтыя паслугі, каб нехта за нас пахаваў нашых мёртвых. Але вось ведаеш, ты кажаш, што традыцыя сыходзіць, а я вось думаю, што жыццё змяняецца і прыходзяць на змену іншыя традыцыі. Я недавно чытала пра традыцыю перадсмяротнай уборкі. То бок калі чалавек у пэўным сталым веку, яшчэ не збіраючыся паміраць, як бы думае, што рабіць са сваімі вось рэчамі. І у мяне ёсць адна знаёмая сталая жанчына, сваячка моя адна. І вось мы калі да яе прыходзілі раней, она заўсёды казала: «Ой, я як памру, вы адсюль смецце самазваламі будете вывозіць». І, разумееш, яна нібы так нават гэтым ганарылася, што вот я столькі ўсяго назбірала, і яна там показывала, што а вось у мяне там басаножкі, я іх купила у 70-м годзе, вось у іх клей высах, подошва адверху отваливается, але яны мне дарагія, вот я іх положу зноў эту пудэлаку, эту скрынку, поставлю ў шафу, вот тут они стаяць, можете выкінуць, як я памру, не пытанне. І то бок вось гэта ўсяго шмат. Я недавно рабіла просто уборку, не перадсмяротную, я там збіраюся мяняць кватэру і умоўна так складваю. У мяне столькі рэчаў, што вось, ну, дзякаваць Богу, што я пакуль сама маю сілы іх упарадкаваць. Я думаю, што, ну, трэба неяк вучыцца вось такія традыцыі ўводзіць, бо памірае чалавек, і вісіць яго старонка ў сацыяльных сетках. Мы не можам яе ўбраць, бо мы не ведаем паролі. Мы не можам адкрыць там яго ці яе камп'ютар, бо таксама там все на там пальчыках, напрыклад, на адпечатках. І то бок вось гэта, ну, як бы калі ўжо змянілася жыццё, калі ўжо мы жывём у digital свеце, то трэба неяк не толькі трымацца за вось старыя традыцыі, которые ад прадзедаў спакон вякоў, але і думаць, фарміраваць вось гэту сучасную культуру смерці, каб тыя, каму прыйдзецца нас хаваць некалі, не сёння, не заўтра, яшчэ не скора, каб гэта не было для іх траўматычна потым вельмі доўгі час. Ведаеш, моя дачка мне што сказала. Яна казала: «Я тикток глядзела, і там была вельмі прикольная ідэя, калі чалавека, ён попрасіў, каб яго спалілі пасля смерти, кремировали, да, спалілі яго, раскапалі яму, кінулі туды прах і там у некай вясковай там на вясковай зямлі і пасадзілі яблыню». Яна кажа: «О, класная традыцыя». Ну, ёсць такая традыцыя у Швецыі, здаецца, такі ёсць парк, то бок там вось кожнае дрэва — гэта дрэва, которое вырасла на праху чалавека некага пэўнага, это прям вот такія могілкі. Але, ну, калі па нашых, па беларускіх законах, то гэта нелегальна, так рабіць нельга. Ну, дзеці, яны вось жывуць у уяўленні таго, што Ну, бачыш, сёння фарміруюць традыцыі не мы з табою, там, не дарослыя і не бабулі з дзядулямі, а тикток. Реально у дзяцей вот это вот уяўленне пра смерць, яно змяняецца. І вось я, ведаеш, мы с тобой говорим, я вспомнила, що какой такі траўматычны момант у сваім жыцці, калі у мяне вельмі нечакана памёр дзядуля, раптоўна. У мамы з татай мусіў быць юбілей, 50 год, яны там побач нарадзіліся, і як бы збіралася вялікая сям'я, шмат родных збіраліся ехаць, як бы вот іх віншаваць. Просто раптоўна памёр дзядуля, і это быў такі шок для нас усіх. Ну і вось так казалі, вот збіралі там на юбілей, вот беларусы умеют вот это вот Парадаваць. Да, вот это вот впихнуть. Збіраліся на юбілей, а вось там Юрак сабраў нас тут вот на это. І это, ну, в шоку реально былі ўсе. Памятаю, што я вось з Горадні ехала ў вёску. Бабуля была реально в нейкім невменяемом стане. Ну, потому что это было, вот, жыў чалавек, было как бы здорово, все было окей, и вот как бы, ну вот так вот. Потым прайшло 40 дзён, і мы пайшлі в царкву, і там быў такі вот, ну, как бы бацюшка, і ён, я такая заплаканая была, і там трэба было ісці да споведзі. І І вот ён, я неяк так пайшла і такая заплакана была, і ён мне кажа: «Трэба было не плакаць сёння, плакаць ужо няма чаго, трэба было да мяне падысці учора і папрасіць, я б яго ўваскрасіў». І вот гэтыя словы, канешне, яны для мяне, да, былі такімі моцна шакуючымі. Я пачала, ну, как бы так нервавацца там, і тата гэта заўважыў, ён просто мяне ну, вот забраў адтуль, таму што ён гаварыў за мной, і это было, ну, такія недобрыя такія былі рэчы. Ну вот, і я хочу вот вярнуцца до таго, што все ж таки рэлігія, яна збольшага фарміруе наше уяўленне пра вось Слухай, ну гэта нейкая пра смерць. спекуляцыя, ну так нельга гаварыць. Ёсць людзі, якія не баяцца смерці, ёсць людзі, якія на всялякі выпадак, як я, лепш прытрымлівацца. Ну, слухай, ну як бы, калі вось я пра сябе думаю, што я сваёй смерці не баюся. Я баюся ну, смерці каго-небудзь з блізкіх, бо гэта прыняць Вельмі цяжка. Так. балюча. Як бы вот і пра сваю смерць, калі я думаю, то я думаю, ну як так зрабіць, каб гэта было прынамсі на фізічным узроўні, матэрыяльным, каб гэта не рабіла шмат клопатаў блізкім. Ну, гэтага ўсе хочуць, але ведаеш, вось калі яшчэ казаць пра адрозненні, то бок раней было: як это вы там старога чалавека, які ўжо не моглы, вы аддасце камусьці, альбо там хоспіс там, альбо ці ну, там хоспіс, або там сиделка будзе. І вот эта вот гісторыя, што няма дачкі, дачка не можа справіцца, а калі дачкі, ну, так няма, што невестка не можа справіцца. І тут вот беларусы, мы такія ж даволі жорсткія в этом плане, такія вот, ну, непрымальныя. Я шмат бачыла гэтага. Вось, і там эта дачка, яна мусіць вось апекавацца, і это, да, калі чалавек лежачы, і тут праблема в тым, что там трэба спецыяльныя веды, там памперс памяняць трэба ведаць, як пролежні, пролежні, ну, нават замяніць прастыню, вот это вот все, это трэба веды. То бок людзі, якія навучаныя, якія ведаюць, як это рабіць, канешне, яны это робяць прасцей, это зразумела, не так траўмуючы для чалавека, які ляжыць. То бок вот тут это вельмі, вельмі важна. І зараз тое, што мы маем такія паслугі, тое, што мы маем хоспісы, это, канешне, тое, што мы маем спецыяльныя дамы інтэрнаты, і тое, што я так мару, што вот мы в нашай Беларусі, мы пабудуем такую добрую сістэму для людзей, якія, калі уже там, ну, здарыцца, што яны самастойна не могуць жыць, захочуць жыць у такіх дамах, а не как бы вот аддаваць вот эту вот опеку сваім дзецям. А дзеці будуць прыязджаць, унукі будуць прыязджаць, і это будзе натуральна, роўна, это, ну, как бы это будзе пра жыццё, это вот будзе пра якасць жыцця. Бачыла такі дом, у мяне там мае адныя сябры жывуць недалёка ад такога дома, я просто хожу, і там шкляныя вокны, і я бачу, як там збіраюцца на сняданак вось сталыя людзі, жанчыны ў асноўным, конечно. Вось там пасля яны сядзяць, нехта вяжа, нехта гуляе ў даміно, там нейкія карткі. І я запытала, мне кажуць: «Ну да, тут вось такі дом, дзе жывуць сталыя людзі, да іх па выхадных прыязджаюць шмат маладых, тут там некага на вазку вывозяць, там з некім пад ручку гуляюць», да. То бок я такое бачыла, і, ну, мне такое так ок. Мне падаецца, калі з плюсаў таго, что там традыцыі змяняюцца, это вельмі класны плюс. Ну і сацыялізацыя, гэта ж чалавек не адзін на адзін, калі яшчэ там ходзіць, соображае нешта. Тут Это ж ведаеш, у таксама чым вельмі справа? важна. Справа ў тым, што там можа быць арганізаваны прафесійны дагляд, і чалавеку просто не баліць, ён не пакутае, таму што людзі, калі яны ўжо вот яны в ложку ляжаць, там дакранацца реально, ну, это балюча. А людзі, якія умеюць это рабіць, і вот это вот вот это ёсць пра якасць жыцця перад смерцю. Ну, это вот, это тое, чым павінны займацца дарослыя хоспісы, і чалавек будзе вольны выбіраць, дзе ён хоча паміраць: хоча дома паміраць з сям'ёй, а хоча паміраць з хоспісе, і з ім могуць быць родныя да апошняга. То бок это тое, чаго сёння ў нас няма. Ну, трохі ёсць, но як бы нават з нядаўняга досведу вот расказвалі, што там прыходзілі ў хоспісе ў дарослым у Гродні, там і галаву памыць нейкімі спецыяльнымі шампунямі. Дарэчы, прыходзілі і там не святары, манашкі прыходзілі, там манашкі прыходзілі, валанцёры прыходзілі, там нешта нейкія слодычы прыносілі, хаця там яны ўжо там нейкія адкрытачкі, пачтовачкі, то бок і нават не толькі як бы валанцёры да вось чалавека, который памірае, але вы да блізкіх. блізкіх, которые побач сядзяць. І, ну, казалі таксама, што лекары да сваякоў ставяцца вельмі так зберагаючы, то бок што вы сказалі, што, ну, вы тут уже былі доўга, вы зараз, там чалавек заснуў, вы пойдзіце адпачніце, там у нас там ёсць сталоўка, можа, вы не ели. Вось мы зараз там вколем нешта обезбольваючае альбо там нейкія ўжо, ну, наркотыкі, калі ўжо там апошнія дні, то вы можете паехаць дадому паспаць. Але ж ведаеш, я это бачу по-іншаму. Я бачу, што чалавек не знаходзіцца в адным пакоі, а што это дабл пакой. І роднаму не трэба ехаць дадому паспаць. То бок ён можа выбіраць. Для яго ёсць месца, дзе ён можа прынесці сваю бялізну, свой посуд. То бок я это вот бачу так. Вот для мяне это вот про это, про дабл хату, как бы дабл вот такія хатнія умовы. Ментальна будзе шмат патрабаваць, да, але арганізаваць это не так складана. Ну, слухай, але пачатак ёсць уже, пачатак ёсць, і магчыма, нават на тое, што дадому паехаць, гэта можа і лягчэй змяніць абстаноўку не трохі, там падыхаць просто іншай атмасферай там. Гэта ж таксама дае нейкія ж рэсурсы, нейкія шансы. Тут ведаеш, што яшчэ важна? Важна тое, што мы, як мне падаецца, беларусы, не надта падрыхтаваныя да таго, што чалавек будзе сыходзіць. Зусім не падрыхтаваны. Да, і это вот таксама это про тое, ну, как бы дзе можна і трэба працаваць. Это вот про вот гэтыя паслугі. А калі не падрыхтаваныя родныя, чалавек, які збіраецца сыходзіць, яму таксама нервова, ён таксама не в релаксе, ён таксама не в спакоі. І яшчэ мы ж такія беларусы, мы ж не прагаворваем. Мы з апошніх сіл трымаемся, как бы трэба падтрымліваць, трэба трымацца. То бок, ну, мы не прыйдзем, мы не скажам чалавеку, які хварэе, напрыклад, ты ўжо, мы бачым, што там, ну, вот застаецца там тыдзень, напрыклад. Мне цяжка, мне складана, я таксама баюся. То бок это як бы і гучыць так даволі дзіўна, што калі родныя прыходзяць, яны як бы дзеляцца тым, што яны адчуваюць з тым чалавекам, з якім яны пражылі. І вот нам падаецца, што калі чалавек захварэў, то яго трэба зберагаць ад натуральных, нармальных, зразумелых вот этих вот эмоцый і стадый. Про это пакрысе мы пачынаем гаварыць, мы такія больш уражлівыя становімся, мы такія больш вось адкрытыя становімся. А чаму это важно? Таму што калі родны, ён не мае права паказаць, што яму таксама цяжка, яму таксама страшна, ён, ну, таксама как бы в разгубленасці. Хотя вот мы там ведаем, что там рабіць, службы там ёсць, это все мы ведаем. Но это не про тое. Мне трэба трымацца, мне трэба быць там стойкім. Потым это, калі человека уже няма, это даганяе, ну, как бы добавляе вот это вот в этап вот этого гаравання, и оно добавляе вот этой вот остроты этого болю. Таму это вот з гэтым яшчэ звязана. Яшчэ што мне падаецца, што вот у нас, у беларусаў, я так все крытыкую нас, але мне хочется, каб, ну, вот мы паглядзелі на сябе так. Мы не бачым розніцы паміж тым, каб перажываць гора і сумаваць. Это вельмі розныя працэсы. То бок перажываць гора і сумаваць. Потому что мы калі сумуем, мы тады вот в этот стан мы укладаем і пачуццё віны, і агрэсію, і вінавацім то сябе, альбо то таго чалавека, хто памёр. То бок там вот мы не даходзім до той стадыі, калі трэба зразумець: все, вот тут я бессильны. Вот там вот этого няма. А вот это вот дайсці до этапа «я вот тут вот бессильны», это ёсць, калі правильно выбудаваны этот процесс горевания вот этого. І нават вот у такія, ну, как бы часы, зразумела, что с 20-го года на сацыяльныя праекты, на сацыяльную сферу мала што тут застаецца, мы засяроджаныя гаварыць пра іншае. І слухай, дарэчы, ведаеш, я, можа, переключуся, хочу сказаць, что я памятаю, там я калі, ну, там дзіцёнкам была, і я там нешта казала бацькам, і яны кажуць: «Да этого трэба яшчэ дажыць». Зараз это такая роскаш.